Вітаю зноў усіх, хто чарговым нядзельным вечарам не знае чым заняцца і, мабыць, з гэтай нагодай і патрапіў уласна на гэты эфір. Пра што мы сёння будзем размаўляць? Навінаў вельмі шмат было з розных, як я пісаў, канцоў свету гэтыя навіны надыходзілі. І зараз мы іх спробуем рэструктурызаваць. Неяк гэта ўсё абмеркаваць і хаця б трошкі зразумець, што да чаго ў свеце адбываецца, да чаго гэта ўсё вядзе і хто ў гэтым вінен. Вітаю адразу Дар'ю Кірі у чаце. На Ютубе. На ТикТоку я ўсё так жа забанены. Не ведаю, калі там штосьці кончыцца на гэтым ТикТоку. Таму пакуль што без ТикТоку. Я кажу, не ТикТокам, адзіным. І калі мы ўжо згадалі ТикТок, каб потым не забыць пра гэтую навіну, пра якую я меўся сказаць, але якая не патрапіла ў назву, таму што яна такая не вельмі яна вялікая, але ў згадку павінна ўсё ж такі мець. Гэта то, што з 19 січня в США він теж буде забанений, ось пише Дар'я Кіріш, все ж таки там Трамп вирішив прижусить китайців і заборонити TikTok. Ну, в принципі, непогано. Непогано, враховуючи тое, што непогано, і тое, што у Румыніі пэўныя там улады скасавалі вынікі першага туру выбараў, дзе ось найбольшую колькасць адсоткаў набраў там прарасійскі кандыдат, які, дарэчы, вёў сваю перадвыбарчую кампанію непасрэдна праз TikTok. Ось высветліліся там факты утручання ў гэты працэс нейкіх там расійскіх сілаў, улівання грашэй і гэтак далей, і таму выбары гэты першы тур анулявалі. Якое там будзе далей рашэнне датычна гэтага кандыдата, ну, хутчэй за ўсё, ён не будзе больш прымаць удзел у выбарах. Але пакуль што навінаў пра тое, што як там у яго будзе адбывацца далей, новых не паступала. Зараз трошки. О! Так лепш. Таму, в прынцыпе, у Румыніі ўсё яшчэ не так все пагана. Ёсць яшчэ свядомыя там гэтыя самыя людзі, якія разумеюць, што чаго ў свеце ўвогуле адбываецца. Ну і давайте пачнем разбірацца з больш ужо такімі глобальнымі навінамі, да якіх, дарэчы, адносіцца і тое, што мне не падабаецца, як гэта ўсё крыва-коса. Здаецца, ўсё як звычайна, але неяк крыва-коса. Я просто крывы і касы. Всялякае можа быць. Ось, ну, в принципе, плюс-минус. Даецца роўна. Першая навіна, пра якую будзем такая буйная, пра якую хацелася б распавесці, гэта прыйшла яна з Сірыі. З Сірыі проста працягам усяго тыдня надыходзілі навіны пра тое, як там гэтыя паўстанцы рушыць праз усю гэтую самую Сірыю, і уласна ніякага супраціву яны там не сустракаюць. А не сустракаюць яны таму, што расеюшка такі дала заднюю і нічога там рабіць не збіраецца, і неяк падтрымліваць таксама не збіраецца. І нават, мабыць, калі і збіралася б, але магчымасцяў такіх не мае. А той кантынгент, які там мог бы быць, в прынцыпе, ён патрэбны расеюшке жывым,
Ось, жывым і баяздатным, таму што як то кажуць, не Сірыяй адной зараз хвалюецца Расія, таму власна не дзіўна. Не дзіўна і тое, што літаральна сёння, учора, пазаўчора, учора, здаецца, надышлі навіны, што захапілі сталіцу Сірыі, не памятаю, як яна там называецца. Толькі ж памятаў, не так даўно ўзгадваў. Забыўся, старасць. Старасць яна такая. Карацей, захапілі сталіцу Сірыі і ўсё. І ось літаральна некалькі гадзінаў ўжо таму прыйшла навіна, што Асад уцёк, і уцёк ён не ў Еўропу, якую ён хацеў, дарэчы, уцякчы, таму што там ягоная жонка, уласна, францужанка. Ось, і праз гэта там магло щось атрымацца ў Еўропе. Ось, але Еўропа таксама дала заднюю. Ось, і ні адна еўрапейская краіна не взяла на сябе адказнасць, каб прымаць на сваёй тэрыторыі Асада. І таму з'явілася навіна літаральна гадзіну таму, што Асад ужо прыбыў са сваёй сям'ёй у Маскву. Маріна Ді таксама вітаю. Асад прыбыў у Маскву, дзе атрымаў, што вы думалі, ён там атрымаў? Палітычны прытулак ён там атрымаў, як бы гэта не дзіўна гучала, гэта словасполучэнне Расія і палітычны прытулак. Але такое ў сучасным свеце яшчэ магчыма. Атрымліваць прытулак у краіне, якая, уласна, зрадзіла цябе і не надала абяцаны пратэктарат. То есть, як кажуць, дарі кірі як янік. І ўжо нават мемы пайшлі пра тое, што там сядзяць, п'юць гарэлку Януковіч з Асадам і кажуць, які геніальны ход у гэтага стратэга, маючы на ўвазе Пуціна. Таму што зрадзіў як аднаго, так і другого. Таму, скажем так, мінус адна краіна, на якую распаўсюджваўся расійскі ўплыў у свеце стала. І гэта краіна Сірія. Пры гэтым сірыйскія паўстанцы таксама там рабілі заявы пра тое, што зараз там нібыта рэбрэндінг нейкі адбудзецца, каб іх не ўспрымалі ў свеце як гэтых, як то кажуць, басаногіх у накідках з аўтаматамі з пустэлі. Там штосьці і сцяг яны збіраюцца нейкі там зрабіць, і карацей, і ўсё ў іх там будзе добра, ўсё будзе падкантрольна, і нібыта нават нейкі дэмакратычны курс мае ўзяць краіна і пачаць ужо там штосьці рабіць такое, каб усім было прыемна павяртацца ў гэтую самую Сірію, таму што нагадаю, што ў часы, калі там гэтыя сірійскія усялякія аперацыі пачаліся, калі там і Злучаныя Штаты штосьці там бамбілі ў гэтай Сірыі, і расейцы там нібыта адганялі гэтых амерыкосаў з гэтай Сірыі, таксама там штосьці бамбілі. Усе бамбілі гэтую несчасную Сірыю, і вядома, што з гэтай Сірыі людзі ўцякалі, хтосьці ўцякаў ад вайны, а хтосьці ўцякаў таму, што меў такую магчымасць. В прынцыпе, як і ва ўкраіне адбывалася, што хтосьці ўцякаў таму, што ён не меў іншага выбару, а хтосьці ўцякаў таму, што ён папросту маў магчымасць. І ўсе гэтыя сірыйцы аселі ў Еўропе. І у Еўропе гэтых сірыйцаў не ўсе вельмі хочуць бачыць, таму што ёсць, скажем так, пэўны адсотак тых, хто уласна ўцякаў, і у іх не мае проста выбару. І яны там працуюць у Еўропе, улаштоўваюцца, легалізуюцца, неяк уліваюцца ў гэта асяроддзе еўрапейскае, а хтосьці ўцёк, таму што, скажем, меў магчымасць, і ён ніякай патрэбы уласна ў гэтай Еўропе не адчувае і хоча насадзіць сваю Сірыю непасрэдна у тых краінах, дзе яны перабываюць. Згадайце, якую колькасць навінаў было пра там згвалтаваных жонак сірыйскімі ўцекачамі, пра тое, што там у Германіі нават выпусцілі гэтую самую метадычку, як гэтым самым
паходжанцам з арабскіх краінаў варта ставіцца да еўрапейскіх жанчын, таму што еўрапейскія жанчыны трошкі іншага менталітэту у адрозненні ад арабскіх жанчын, таму што трошкі не ісламкі. Таму все гэта выглядала вельмі смешна, і Еўропа насамрэч была б радая гэтых самых сірыйцаў пазбавіцца не праз нейкія свае палітычныя ідзеі, таму што не можна ж выганяць, гэта ж парушэнне правоў, а правы зараз на першым месцы ва ўсіх еўрапейскіх краінах. А пазбавіцца вось такім чынам, скажем так, падтрымаўшы і дапамагаючы вось гэтай новай сірыйскай уладзе адбудаваць вось гэтую самую Сірыю, зрабіць яе, як то кажуць, краінай для жыцця, у якую людзі захочуць павярнуцца і гэтае самае жыццё там уладкоўваць. В прынцыпе, не выключаю, што ўласна з гэтай мэтой такія заявы вось гэтымі самымі лідарамі вось гэтых самых паўстанцаў сірыйскіх і казались. Ось таксама там і Турэччына трошкі там разбавіла гэта ўсё, скажу, што не, гэта не мы. Ось, не мы там фінансавалі зброю гэтых самых паўстанцаў, і ўвогуле там, як то кажуць, іх там нет. Ось, але пэўныя ўсё ж такі інтарэсы Турэччына мае ў Сірыі, і не выключна, што ў гэтым усім яна беспасярэднюю учасць ўсё ж такі прыймала. Таму вынік такі, што ўсё ж такі на адну краіну, на якую Расія мела ўплыў у гэтым свеце, стала менш, што, в прынцыпе, не можа не радаваць. Давайте далей, што там па навінах у нас. Грузія. Далей Грузія, і у назве я так запытаў Грузія або Сакартвела, што ж, як жа ж такі будуць называць грузінаў? Ось, сакартвельцы або ўсё ж такі грузіны. Таму што трывае там барацьба, ўжо цэлы тыдзень трывае барацьба з такім, не скажу, што там нейкім поспехам. Але ось гэтыя самыя кіраўнікі гэтай правящай партыі, грузінская мрія, мара, па-беларуску мара. Хацеў згадаць гэтае слово, але нейкія украінізмы лезлі ў галову. Ось. Пасля прыняцця закону пра тое, што нібыта ўсё скасоўвае Грузія усялякую інтэграцыю з еўрапейскім звязам, асабліва пасля таго, як еўрапейскі звяз то ўласна сказаў, што ніякай інтэграцыі з намі у вас не будзе, пакуль вы прыймаеце такія законы накшталт закону, як ён там называўся, пра інагентаў, што з'яўляецца проста копіяй расійскага закону пра інагентаў. Сказаць, што ніякага у вас статусу кандыдата не будзе, пакуль у вас вось такія вось законы прыймаюцца, якія не адпавядаюць, скажем так, нормам дэмакратыі, якая прынята ў Еўропе. І пасля вось такой заявы еўрапейскага звязу раптам вось гэтыя самыя грузінскія кіруючыя ўлады вырашылі, што раз вы не хочаце, а мы тады гэта ўсё на заканадаўчым узроўні возьмем і зафіксуем. Што гэта не вы нас кінулі, а мы вас кінулі. Мы не хочам да вас ісці. І пасля вось гэтага самага закону пачаліся гэтыя самыя пратэсты. Украінцы, уласна, большасць з тых, хто глядзіць мае відэа, гэта украінцы, прям, напэўна, зараз адчуваюць максімальныя проста паралелі. Проста максімальныя паралелі з тым, што адбывалася ва ўкраіне напрыканцы 13-го, на пачатку 14-го году. Проста гэта капірка. Толькі ёсць геаграфічна трошкі ў іншым месцы адбываецца. І далей ўсё адбываецца таксама гэтак жа сама, як і ёсць, як і было ва ўкраіне. Бо і Януковіч у свой час таксама казаў, што мы зараз вынесем на галасаванне там нейкі праект пра тое, што мы там будзем інтэгравацца ў еўрапейскі звяз, і ўсё гэта прымем. А ў выніку ўсё гэта не прыймалася і не праходзіла галасаванне, і прэзідэнтам падпісана не было. Тое ж самае зараз адбываецца ў Грузіі, што гэтая самая ж кіруючая ўлада
там все ж таки парламенцкая рэспубліка і прэзідэнт там не галоўны. Ось вырашае ўсё ўласна парламент і можа вырашыць нават без згоды прэзідэнта, што ўласна адбываецца. Ось, і яны вырашылі, кажа, мы не супраць еўрапейскага гэтага самага выбару нашых грамадзянаў, але штосьці у нас не ладзіцца, і адварочвацца ад расеечкі матушкі таксама паганенькі варыянт. Ось, і неяк у адной заяве два супярэчлівых накірунку развіцця, таму што неяк хочацца і еўрапейцаў не згубіць, ось, каб там пад всялякія санкцыі не патрапіць, і з расеюшкай, адкуль грошыкі капаюць, таксама сварыцца не вельмі хочацца. Але не атрымліваецца, таму што еўрапейскія краіны, у тым ліку і Украіна, пачалі ўжо ўводзіць санкцыі супраць пэўных асобаў у Грузіі, там супраць міністра ўнутрашніх спраў, здаецца, і там всялякіх іншых гэтых сілавых структураў, якія ўласна адказваюць за тое, каб вось гэтых вось падаўляць вось гэтыя самыя пратэсты. Ось, а пратэсты не спыняюцца, кожнага вечара там штосьці адбываецца, кагосьці там б'юць, кагосьці катуюць, кагосьці арыштоўваюць. З апошняга там было ось на цэнтральнай плошчы усталявалі каркас пакуль што для навагодняй елкі, і на гэты каркас адразу ж пратэстоўцы навешалі фотаздымкаў пастраждалых падчас вось гэтых самых пратэстаў, пасля чаго просто ачапілі гэты самы каркас гэтай самай елкі, і пратэстоўцаў туды ўвогуле нікаго да гэтага каркасу не падпускаюць, каб нічога новага туды не навешвалі. Ну, выглядае насамрэч смешна, але гісторыя будзе паўтарацца, калі нічога не змяняць у гэтай самай гісторыі, калі грузінскі і сакартвэльскі народ нічога не пачне рабіць больш такога радыкальнага, скажем так, то ўсё скончыцца вельмі пагана. Ось, і такога добрага станоўчага, скажем так, выніку, як ва ўкраіне, калі Януковіч уцёк у Расію, у Грузіі можа не адбыцца. Ось, таму убаляваем уласна за гэты такі досыць ганарлівы і прыемны народ сакартвэльцаў, і спадзяемся, што ўсё ж такі бліжэйшым часам ўсё ж такі атрымаецца ў іх неяк пераламіць гэты ход падзеяў і штосьці там пачне змяняцца. Да таго ж прэзідэнтка Грузіі заявіла, што яна не пойдзе ў ніякую адстаўку і не складзе свае ўпаўнаважання да таго часу, пакуль ўсё не зменіцца, і пакуль гэтая кіруючая партыя не складзе свае паўнаважанні, і таму што яна лічыць, што яны былі абраныя незаконна, і ўвогуле трэбна ўсё гэта перарабляць па-новай, як так кажуць, всё хуйня, давай па новай. Мабыць, гэта лепшы варыянт, які можа адбыцца ў Грузіі, але зноўку ж без народнай падтрымкі і нейкіх народных уласна дзеяў там гэтага ўсяго дасягнуць будзе немагчыма. І давайте далей трошкі пра Паўднёвую Карею. Такая навіна, якая просто выбухнула ў сярэдзіне тыдня, гэта тое, што ў Паўднёвай Карэі прэзідэнт Паўднёвай Карэі, не памятаю, як яго, он якісь, здаецца, аб'явіў ваенны стан у краіне, праз тое, што там нейкія, што яму збіраліся высунуць імпічмент. Ён увёў ваенны стан, спадзяючыся, што падчас ваеннага стану немагчыма ўпроваджваць такога фармату рашэнні, і уласнай прэзідэнцкай, скажем, калі можна сказаць, уладай, ён гэты ваенны стан увёў.
Ось пасля таго, як дазнаўся, што ось яму імпічмент высоўваюць з парламенту. Ось, але пратрымаўся гэты ваенны стан, як не дзіўна, 2,5 гадзіны. Таму што роўна праз 2,5 гадзіны парламент Паўднёвай Кареі сабраўся і, мабыць, ён ужо быў сабраны на той момант. Ось, але неяк так сталася, што праз 2,5 гадзіны гэты ваенны стан адмянілі. Ось, пры гэтым войскі вельмі хутка зрэагавалі, ўсё падрыхтаваны, таму што ж такі Сеул гэта проста, ну там, гэта калі залезці на якую-небудзь высотку і ў бінокль паглядзець на поўнач, там можна пабачыць Паўночную Карею. Ось, і праз тое, што гэта вельмі ўсё блізка, я думаю, там ваенныя дастатньо намуштрованы для таго, каб хутка рэагаваць на ўсялякія сітуацыі нестандартныя. Ось, таму вельмі хутка яны ачапілі вось гэты квартал, не скажу, што там прэзідэнцкі, але гэты як ён урадавы квартал, дзе гэта ўсё парламент і гэтак далей ўсё знаходзіцца, хутка вельмі ўсё гэта ачапілі, прыбралі адтуль паліцэйскіх, ўсё, і ваенныя там кіравалі, але кіравалі цэлых 2,5 гадзіны. Ось, у выніку гэты прэзідэнт Паўднёвай Карэі выбачыўся за свае дзеі. Хутчэй за ўсё сваю пасаду ён пакіне, уласна праз гэты самы імпічмент, які яму абвесцяць. І не выключна, што будзе засуджаны. Ось, а засуджаны ён будзе не толькі ён, а хутчэй за ўсё яшчэ і ягоная жонка, таму што уласна гэты самы імпічмент і быў падставай для таго, каб усунуць яго ад улады і пазбавіць гэтай самай недатаркальнасці, ягоную сям'ю, таму што там праз нейкія махінацыі карупцыйныя з нерухомасцю, калі я не памыляюся, ягоная жонка там мала нейкія там узбагатчанні незаконныя. Ось, і саме таму хутчэй за ўсё будуць яны засуджаны. Ось, і гэта прыклад таго, як гэта ўсё мае адбывацца ў дэмакратычных краінах. Ось, нягледзячы на тое, што была спроба зрабіць такую ваенную хунту, калі можна так сказаць, навіны з Паўночнай Кареі маглі бы быць пра тое, што там ваенная хунта, але ось з Паўднёвай Кареі таксама штосьці падобнае магло надысці, але праз 2,5 гадзіны ўсё там вельмі хутка парышалася, скажем так. Ось, і усе зразумелі, што былі неправыя. Так. Да, якія пачала тут каментары. Зараз пачытаем. Кажуць, што через сумку дызайнерскую, яку падарылі яго жінцы. Так 3 прэзідэнта сидять в тюрмі в Кореі. Саме цей прэзідэнт був прокурором, який посадив. Ну, буде тепер 4 прэзідэнты сидіти. Буде ще більш смішно. Паўднёвая Карея, а мабыць, той, хто пасадзіць гэтага прэзідэнта, стане наступным прэзідэнтам. Просто такая змяняемасць. Праз пасаду прокурора потрапляць на прэзідэнцкае крэсло. І саме таму у Беларусі я буду генеральным прокурором, калі дажыву. Буду прэтэндаваць на пасаду генеральнага прокурора, каб усіх саджаць, а потым мяне абяруць прэзідэнтам. Ось, так, ну і апошняя навіна гэта тое, ну, як апошняя, перадапошняя. Апошняя гэта мы звычайна там пра свету, ну, самае смешнае і пазітыўнае мы наконец. Ось, наконец, ўсё гэта пакінем. Перад гэтым Путін наведаў Мінск. І, здаецца так, не Лукашенко ў Маскве быў, Путін наведаў Мінск, дзе там нейкая адбывалася сустрэча яго з Лукашенком. На падставе чаго думалі вы гэтыя сустрэчы? На падставе падпісання чарговых нейкіх дамоўленасцяў у межах саюзнай дзяржавы. Ось, ёсць такая, так існуе з 96-го году. Гэтая самая саюзная дзяржава. Ось, і па факту гэта дзяржава віртуальная. Ось, як і віртуальны, уласна, уплыў Расіі на Мінск.
Але по факту уплыў 100%, ось, і нічога Лукашенка без так ніякіх заяваў знешнепалітычных без ведама Пуціна Лукашенка не робіць, і ніякіх рухаў такога плану таксама ён не робіць. Ось, але ось адбылася сустрэча. Ось сустрэча, дзе быў падпісаны, не ведаю, як там гэта мемарандум ці што там, пагадненне чарговае. Хаця нейкія чарговыя паперы, якія нічога не азначаюць для ўсіх, але штосьці азначаюць для вось гэтых двух людзей, для Пуціна і Лукашэнкі. Гэта пра некую там узаемападтрымку ў межах гэтага самага саюзнага, гэтай самай саюзнай дзяржавы. І цяпер Расія можа зрабіць яшчэ больш расійскіх баз на тэрыторыі Беларусі, што будзе, уласна, узаконілі гэты самы працэс, ось, як пасяленне, узмацненне Беларусі ўвогуле і пратэкцыі, калі можна так сказаць, ад нападу гэтых піндосаў, пшэкаў і ліцвінаў. Ось. І каб гэта ўсё яшчэ узмацніць яшчэ больш, акрамя вось гэтых нікчэмных паперак, ось, з подпісамі гэтых двух нікчэм, таксама яшчэ вырашылі і гэты самы славуты арэшнік, орешнік, не плутаць з баярышнікам, ось, вырашылі яшчэ і арэшнік завесці на тэрыторыю Беларусі. Ну, цяпер ужо 100% захад будзе трымцець ад таго, што арэшнік, урэшце рэшт, яшчэ і на тэрыторыі Беларусі з'явіцца, ці ўжо з'явіўся, і цяпер ужо ўсё. Калі што, адразу здавацца ў палон. Пойдуць і палякі, і літоўцы, і латвійцы, і эстонцы таксама у першых чэргах, бо арэшнік. Ось. І чаму вось гэта сама так адбываецца, і чаму сама зараз ось гэтыя паперкі падпісваюць, мне адна думка. Гэта як такі, не то, што там запасны аэрадром, але вось такі, скажем так, план, на межы якога можна будзе ў любы момант, калі што, адкаціць. Скажем так, па-першае, гэта дазволіць расійскія базы пашыраць на тэрыторыі Беларусі. І будаваць і ствараць іх, власна, на тэрыторыі Беларусі, падрыхтоўваць, значит, там асабовы склад, і гэта будзе значна прасцей, чым, скажем так, гнаць гэты самы асабовы склад, умоўна кажучы, там з Владзівастока, ці там шчыты якой-небудзь. А так, гэта еўрапейская часціна, адразу можна тут штосьці гатаваць, штосьці трымаць, і калі што, хутка перакідваць на патрэбныя, скажем так, месцы, кропкі, лініі фронту з Украіны. Займе гэта вельмі нешмат часу. І пры гэтым як бы будзе такой палкай-пужалкай, калі можна так сказаць, у бок заходніх краін. Таму што нагадваю, што пэўныя спецслужбы пэўных еўрапейскіх краін, такіх, напрыклад, як Літва, сцвярджалі, што ўжо ў 25-26 годзе Расія будзе мець магчымасці, ну і пра жаданне ўвогуле ніхто не кажа, што гэтае жаданне ёсць заўсёды, але захапіць краіны Балтыі, мабыць, там часціну Польшчы, вось гэта, як то кажуць, сувалкскі праход, і звязаць там Беларусь з Калінінградскай обласцю. І ўсё гэта ўжо нібыта Расія плануе і будзе здольна рэалізаваць ужо ў 25-26 годзе. Таму гэта такі, скажем так, запасны, ну не зусім запасны, а проста такі плацдарм, на які, калі што, можна будзе абапірацца. Будзе ён у Беларусі. Што, в прынцыпе, з іншага боку, гэта як такая пэўная пратэкцыя для Лукашэнкі, таму што вось выбары ўжо праз месяц, ну, праз 1,5 месяца выбары ў Беларусі.
Ось. І калі там на фоне вось гэтага нейкага там движу, якога хутчэй за ўсё не будзе ніякага, таму што няма каму дапамагаць. Ось раптам там нейкія краіны вырашыць дапамагчы. Ось і неяк сілавым спосабам, скажем так, усунуць Лукашэнку. Гэта вось такая як гарантыя таго, што калі на Беларусь будзе напад які-небудзь, ці там нейкія, ось як, напрыклад, на Курскую область, ось, то Расія там просто не кіне ў бядзе свайго малодшага брата і прыйдзе на дапамогу. І гэта такая нібыта гарантыя для Лукашэнкі, але як гэтыя гарантыі працуюць з Асадам, напрыклад, мы ўжо на гэтым тыдні пабачылі. Але дзе Сірыя, а дзе Беларусь, таму за Беларусь, хутчэй за ўсё, калі будзе такая нагода, ўсё ж такі Расія яшчэ пазмагаецца. І не думаю, што так проста гэты невялічкі шматочак еўрапейскай часціны, на які Расія мае ўплыў, сама Расія не будзе змагацца. Будзе змагацца гэтак жа сама, як там за Данецкую і Луганскую обласць. Таму што гэта стратэгічная тэрыторыя, якую губляць проста не хочацца. І зноўку ж гэта наблізіць гэтыя самыя заходнія, празаходнія межы бліжэй да Масквы. Чым бліжэй да Масквы, тым больш дронаў, скажем так, можа далятаць. Таму што адная справа лецець да Масквы з тэрыторыі Украіны, а іншая справа лецець да Масквы з тэрыторыі Віцебскай обласці, напрыклад. І там просто так, і ты ўжо ў Маскве. Ось не кажаш ужо там пра Піцер. Ось таму хутчэй за ўсё гэтую вось дамоўленасць варта разглядаць ось як такі стратэгічны ход і пэўную гарантыю, уласна, для Лукашэнкі. Ось, але, як мы бачым, гэта гарантыя не больш, чым папяровая. Таму што толькі гэта гарантыя існуе, уласна, толькі на паперы. І хутчэй за ўсё, калі там штосьці сур'ёзнае і заварушлівае там пачнецца, ні для чого гэтымі папярцамі можна будзе з гэтымі папярцамі толькі ў прыбіральню схадзіць. То не факт, што дапаможа. Ось, ну і перад тым, як апошні наш блок, звычайна, самы смешны, самы такі разважальны, калі можна так сказаць, пра контент на канале, пра прынаймні той, які ў нядзелю выходзіць. Гэта пра свету. Перад тым, як гэты самы контент мы пачнем выдаваць, я вам нагадаю, што калі вы ўжо патрапілі на гэтую трансляцыю, калі глядзіць у прямым эфіры, зараз і ў запісе, як большасць, в прынцыпе, глядзіць. Ось, я буду вельмі ўдзячны, калі штосьці з горлам стала. Асіп ужо з вамі. Насамрэч, я тут трошкі хварэў, напэўна, на тыдні. Таму трошкі, мабыць, з голасам шо. Ось, але нармальна. Ось, я вам нагадаю, що я буду вельмі ўдзячны, калі вы націснеце падабайку. Ось такая позначка там унізе пад відэа знаходзіцца. Буду вельмі ўдзячны, калі вы яе націснеце. Зараз уже цэлых 8 штук. Далей Кірі піша, паставілі падабайку. Таму што гэта дапамагае прасоўваць гэтае відэа, прасоўваць гэты самы контент. Не расійскамоўны, заўважу. Ось, і пашыраць, уласна, не расійскамоўныя, скажем так, інтарэсы. Ось, Марына Ді піша, што паляны салявой трэба. Я трошкі не па гэтых справах, па палянах салявых. Ось, гэта да Тымура з палянамі салявымі. Я мінералку не вельмі паважаю. Я апошнім часам увогуле на ваду перайшоў. Тут у мяне ёсць крыніца поруч, такая калонка. Ось, я там просто, калі еду там з трэніровак, звычайна набіраю вады і купіў я сабе такую бутлю 13-літровую з гэтай. Помпа у мяне была, але бутля прадавалася з помпай, все адно. Ось, і у бутлю наліваю, і потым кажу з гэтай помпачкай трошкі там падліваю вадичкі.
мне падабаецца. Галоўнае, што гэта бескаштоўна. Ось, таму што гледзячы з таго, што вось за колькі ўжо трэці тыдзень, як я ганаровы уладальнік монабанкі. Ось, за ўвесь гэты час ўсё, што атрымалася сабраць, гэта вось 677, і там і то гэта пэўная часціна, гэта там акругленне майго балансу ішло, таму што я пакуль я зразумеў, як прыбраць гэтую функцыю акруглення балансу, ось, каб там до 10 гривень, яно все, што на ранак наступнага дня, все, што не роўнае 10 гривням, яно закідала на гэтую банку чамусьці. Ось, пакуль я разабраўся, там яно трошки накідала. Ось таксама ёсць людзі, якія падтрымлівалі. Ось, за што я, уласна, усім удзячны. Таму, калі у вас ёсць лішнія грошыкі, калі няма лішніх грошыкаў, пакіньце іх сабе, яны вам больш патрэбныя, чым уласна мне. Ось, але калі у вас ёсць сама лішнія грошыкі, якія вам надвор'е уласна не зробяць, ад якіх вашыя дзеці не будуць страждаць ад голаду, і самі вы не будете ад гэтага самага голаду пакутаваць, тады для вас вось баначка, вось гэты QR-код. Ось, і ось тут таксама гэты ж самы QR-код, толькі трошки меншы. Ось, буду вельмі ўдзячны за вашу фінансавую, тым ліку, падтрымку. Таксама ёсць спасылка на гэтую банку унізе пад гэтай самай трансляцыяй у шапцы гэтай самай трансляцыі. Ось, а калі вы глядзіце дзе-небудзь з Еўропы і не можаце скарыстацца гэтымі інструментамі монабанку, для вас ёсць PayPal. Дадзеныя гэтага самага PayPal таксама вы можете знайсці унізе пад гэтым відэа ці трансляцыі, в залежнасці ад таго, калі вы глядзіце ў прамым эфіры ці ў запісе. Ось, я вельмі ўдзячны ўсім, хто падтрымлівае ўласна фінансава, і вельмі заўсёды гэта прыемна. Ось, як такая рэлевантнасць таго, што недарэмна тут сидишь и шости камусьці даводишь. И давайте повернемся до Светланы Тихановской, да гэта светач беларускай палітыкі і гэтак далей. Што ж такога Света зрабіла на гэтым тыдні? А на гэтым тыдні былі такія смешныя, я вас не мог не паржаць з гэтых самых пастоў, якія там трапляліся ў яе на канале. Ось, пачнем таго, што зараз я знайду гэта ўсё. Пра валанцёраў нават не хочу казаць. Зараз тут зашмат усялякага смецця яна тут навыдавала. Так. Зараз, выбачце. Хацеў я гэта сабе скінуць, але не скінуў. Так вось. Што можа прапанаваць уласна Светлана Тихановская? І датычна выбараў, якія ў 25-м годзе ўжо будуць адбывацца, як яны назвалі гэтую кампанію «Бязвыбары 2025». І выпусціла Светлана Тихановская відэа з такім уступам. Няма сэнсу чакаць з мора пагоды, хаця па-беларуску будзе не пагода, а надвор'е, я нагадаю Светлане Георгіевне і ўвогуле тым, хто там у яе працуе. Я разумею, што вы даўбаёбы, але не настолькі ж. Ось, трэба рабіць тое, што ў нашых сілах, каб разам працягваць барацьбу. Ось, і, уласна, барацьба Светланы Тихановскай
зводзіцца да таго, што яны робяць відэа. Вы не ведаеце, што вам рабіць у Беларусі ў 25-м годзе. У нас для вас ёсць відэа. Вас затрымалі ў нейкай небяспечнай краіне, напрыклад, у Грузіі ці у В'етнаме, як гэта было з беларускім добраахвотнікам. Што жа я, Святлана Георгіевна, магу вам на гэты рахунак прапанаваць? А я вам магу прапанаваць вось такую метадычку, у якой мы забралі інфармацыю пра ўсе небяспечныя краіны, у якія вам не варта ехаць. Ну, і гэта просто, я не ведаю, вітаю пана Ікса таксама у чаце. І гэта не было б так смешна, калі б было не так сумна, бо калі цябе ўжо затрымалі у якой-небудзь краіне, ўжо ніякая метадычка цябе не ўратуе. Але Святлана Георгіевна лічыць, што гэта вельмі важная і аб'ёмная праца. Таксама вельмі важная і аб'ёмная праца гэта паехаць у Злучаныя Штаты там на нейкую канферэнцыю і здымаць на фоне Капітолія відосікі з прыпіскай пра новыя інструменты вызвалення палітвязняў, заканадаўчая падтрымка, актуалізацыя пытанняў па Беларусі у Сенаце. І ўсё гэта здымаць на франталачку свайго айфона на фоне Капітолія. Гэта тое, на што, уласна, здатныя прадстаўнікі гэтага самага кабінету гэтай самай Святланы Ціханаўскай. Але хочацца нагадаць, уласна, сэнс словаў, якія выкарыстоўвае Святлана Ціханаўская і яе гэтае аточанне, уласна, ў гэтым пасце. Што інструменты – гэта тое, што працуе. Бо, скажем так, калі вы хочаце адкруціць болт ці гайку на 17, вам патрэбны ключ або накідная галоўка на 17, і тады вы гэта адкруціце. І гэта называецца інструментам. Таму што вы не адкруціце болт ці гайку на 17 крыставой адвёрткай. Ну, хаця адвёртка гэта інструмент, але гэта інструмент трошкі для іншага. Так, не адкруціце гітарай, хаця гэта таксама інструмент, але гэта музычны інструмент. Як вы не адкруціце гэты болт ці гайку палачкамі для сушы, ці проста там для кітайскай нейкай ці японскай ежы. Таму што гэта так не працуе. І кажучы пра нейкія новыя інструменты па вызваленню палітвязняў, мне гэта, уласна, чытаць і бачыць проста смешна, таму што у Ціханаўскай гэтых самых інструментаў не існуе. Таму што колькі палітвязняў, давайте палічым, на пальцах адной рукі давайте палічым, колькі ж палітвязняў атрымалася вызваліць Святлане Ціханаўскай. А іх, 0, блядь! Цэлы 0 палітвязняў вызваліла Святлана Ціханаўская ці нейкія дзеі Святланы Ціханаўскай. Таму пра якія, блядь, новыя інструменты вы кажаце, якія там змогуць штосьці зрабіць у Беларусі. Адзіны інструмент, які зможа вызваліць палітвязняў у Беларусі, гэта замена кіруючага чалавека. А ўласна Лукашэнкі. Пакуль там будзе Лукашенка, казаць пра якія-небудзь інструменты па вызваленню палітвязняў не буду. Мы распрацавалі супер-мега, там, зорка смерці проста. Інструмент, які там дапаможа всіх палітвязняў вызваліць. Пиздёж. Самае натуральнае, таму што немагчыма зараз ніяк паўплываць на Лукашэнку такім чынам, каб ён пачаў вызваляць палітвязняў. Таму што ён іх вызваляе толькі з адной прычыны. Па-першае, таму што трэба ратацыю праводзіць уласна, таму што ёсць кім, таму што выходзіла вельмі багата людзей на гэтыя самыя пратэсты, ўсіх іх не праблема проста ідэнтыфікаваць. І таму трэба праводзіць гэтую ратацыю, да таго ж пэўная часціна ўжо там 4-5 гадоў сваі пасідзелі, зразумелі, што такое рэпрэсіўная машына, і больш яны ў яе патрапляць не захочуць, таму можна як бы і падвыпусціць.
Ну, і для таго ж яшчэ зрабіць гэта ўсё у абгорцы, якія добры і ўвогуле міласэрдны. І магу вось прабачаць. Я ўмею прабачаць. Таму прыязджайце, павяртайцеся ў Беларусь, я вас усіх прабачу. Пасядзіце некалькі гадоў. Вось, гэта інструмент, які здольны вызваляць палітвязняў. А тое, пра што там гэтыя балаболы з кабінета Ціхановскай дамаўляліся ў Вашынгтоне, невядома з кім, таму што ніводнага прозвішча ніякіх сенатараў яны не назвалі, а просто ну, мы там з уплывовымі сенатарамі, якія там Трампа ведаюць проста ось там за пісюн яго трымаюць, калі ён па малой справе у прыбіральню ходзіць, ось настолькі там блізкія нам сенатары. Ось, ну і гэта ўсё, канешне, смешна. Смешна ось, і у той же час сумна. Ось, таму ось так, ну давайте каментары уже, тому що бачу, що щось ви тут понесліся. Нова зачіска про свету, ну, яна старая, просто яна адрастае трошки. Я вырашыў не абнуляцца, як я звычайна пад машынку, тому що зима, холодно, трэба неяк, як то мама у свой час сказала, в шапцы трэба хадзіць. Я не вельмі люблю шапки, а ў кепкі хожу, тому ось трэба трошки там на голове шерсті, так скажем так, завісти. Так, вона сказала, що білорусам, що вони мають мало письменників, коли в Білорусі було багато друкарень і дуже багато письменників, які писали білоруською і латиницею, і кирилицею. Ну, насамрэч так, бо я вам скажу, што нават у часы яшчэ ў часы Вялікага княства Літоўскага першая друкарня на тэрыторыі ўвогуле Еўропы была ў Беларусі і заснаваў яе Францыск Скарына. Ось. І у дзяржаве такой, як Вялікае княства Літоўскае, дзяржаўная мова была беларуская, хаця, мабыць, тады яна не называлася беларуская. Ось, але гэта была беларуская мова, власна, падобная, схожая на ту, якой я зараз з вами размаўляю. Ось, адзінае, што адрознівала гэтую мову ад сучаснай у большасці сваёй, гэта тое, што выкарыстоўваліся не кірылічныя знакі, а была там лацініца. Ось, і ўсе дакументы таго ж самага Вялікага княства Літоўскага складаліся уласна на беларускай мове і лацінскімі літарамі. Таму у Маскве тут вогуле няма чаго прапанаваць і няма пра што казаць, што гэта тут рускі мір і гэтак далей. Нічога рускага, і нават вось гэта паняцце рускасці расейцы скралі у кіеўлян, у кіеўскай Русі, таму што яны, уласна, рускія. Гэта яны рускія, а ўсе гэтае, зараз слова скажу, за якое мяне забаняць, кацапня вось гэта, якая там ад манголаў больш пайшла, чым ад еўрапейцаў, нічога агульнага з рускімі яна не мае. Так, вітання. Смішна, що аж плакаць хочеться. Ну, так, такая яна беларуская дэмакратыя, що і плакаць ад яе хочеться. Нема чого своєю капустою пахнути. Ну, насамрэч, все гэта вельмі сумна, таму што, уласна, разумееш, чаму гэта так адбываецца. Таму што людзі, вось гэта яны, Ціхановская і так далей, яны спрабуюць неяк застацца вось у гэтым інфаполі. Ось, і выгадваюць просто там, ну, будзе-якія там ўжо гэтыя самыя інфанагоды і здымаюцца там на фоне Капітолія і кажуць пра нейкія знаёмствы і перамовы з нейкімі там сенатарамі і набліжанымі да Трампа асобамі, пры гэтым не называюць там ніякіх прозвішчаў. Прыбіральніца там, якая прыбірае ў кабінеце Трампа, таксама набліжаная да Трампа асоба, мабыць, з ёй Ціхановская там неяк скантактавала і папрасіла там, як то кажуць, замовіць славечка. Ось, і гэтак далей. Таму і чаму гэта ўсё неяк яшчэ і застаецца на плаву?
Таму што ніхто не любіць праўду, як бы гэта сумна не гучала, таму што праўда яна не заўсёды прыемная, яе не заўсёды прыемна ўспрымаць, і для некаторых гэта можа быць, скажем так, псіхалагічная траўма. Ось, таму што усім зразумела, што немагчыма ніяк паўплываць на Лукашэнку такім чынам, каб ён пачаў выпускаць палітвязняў. Што б ты там не казаў, якія б ты там санкцыі не ўводзіў супраць яго, колькі б ты на яго не ціснуў, гэта ніяк не змусіць яго пачаць выпускаць палітвязняў. Што можа змусіць яго пачаць выпускаць палітвязняў, гэта калі ты яго проста выкрадзеш і знішчыш, і вывезеш у Еўропу і засудзіш. І праз гэта там пачнуцца нейкія там рухі ў Беларусі, што ў прынцыпе наўрад ці, таму што Расія вельмі хутка свайго чалавека там да ўлады прывядзе, і будзе не факт, што лепш, а мабыць яшчэ і горш. Але гэта нікому не цікава, ніхто не хоча гэта чуць, таму што гэта не папулярна. Гэта не папулярна, не модна, гэта не пазітыўна. Як то говорить, не пазітыўна гэта ўсё. Ось як смешна глядзець на ўсялякіх вось гэтых некаторых жанчын, ось якія там кажуць, што яны там у іх бодзі-пазітыў, і таму яны ось, будзем шчыра кажучы, яны жирныя. Ці вось гэта, якія называюць сябе плюс-сайз, якія нават не разумеюць сэнсу вось гэтага значэння слова плюс-сайз. Бо плюс-сайз гэта калі ў цябе, скажем так, стандартныя гэтыя, як то кажуць, залатыя прапорцыі 90-60-90, яны захоўваюцца, зберагаюцца толькі трошкі ў большых аб'ёмах. Тобто, калі ў цябе 180, 150, 180, гэта плюс-сайз. А калі ты просто жируха, і у цябе, умоўна кажучы, там 200, 200, 200, ось так, гэта не плюс-сайз. Але гэта непрыемна усведамляць і чуць, асабліва жанчынам. І таму яны бодзі-пазітыў, яны плюс-сайз, ўсё што заўгодна, але не жируха, скажем так. У мужчын, в прынцыпе, гэтак жа сама працуе. Хтосьці там кажа, што там гэтай прымаўкай гэтай апелюе, пакуль тоўсты і сохне, худы здохне. Ось, як бы, такое. Ось, сумна гэта ўсё ж. Людзі выдумліваюць сабе што заўгодна, каб быць больш пазітыўнымі. Ось, у свой час пра гэта Джордж Карлін жартаваў, пра тое, як зараз змяняецца ўсё там у Спалучаных Штатах, што ўжо калі раней там казалі, што калі ты з вайны павярнуўся, у цябе штосьці не ў парадку з галавой, то ты кантужаны. Зараз гэта ўжо там чалавек з парушэннем там нейкай псіхалогіі і так далей. Якое гэта парушэнне, калі ты просто кантужаны? Гэта саме, што ты не слепы, ты з пэўнымі адхіленнямі у зору. Якія там адхіленні ўзору, калі ты не бачыш ніхуя, шчыра кажучы, якія там адхіленні ўзору, ты просто ты слепы. Таму гэтае імкненне на ўсё глядзець пазітыўна, яно нічога пазітыўнага не прыносіць, яно дае толькі ілюзію падману, падмены паняццяў і нічога добрага. Ось, всіх бодзі-пазітивщиць спортзал, трэба закон такі. Не ведаю. Гэта ўсё ж такі выхаванне. Бо, напрыклад, калі ўзяць Японію, у Японіі ўзровень жыцця, усе кажуць, што ўсе краіны, дзе высокі ўзровень жыцця, павышаецца вось гэты індекс людзей, якія маюць лішнюю вагу. У Японіі такіх людзей там 4,6%. Карацей, гэта просто там мізер. Менш за 10 гэта просто ўжо гэта поспех. Можна было сказаць, што там гэта там генетычная нейкая латарэя, перамога ў гэтай самай латарэі.
што японцы яны такія все не тоўстыя. Ось, але не, там все праз выхаванне ідзе. Ось, і нават тыя, хто маюць там непаганае жыццё, яны таксама там не едзяць у Макдональдсе. І нават вось як пан Ікс піша, што там в Японіі кухня, у тым-то і выпадак, што там прывучаюць дзяцей любіць карысную ежу. Бо бачыў нейкага блогера, які там падарожжае і здымае блогі. Ён пытаў проста ў дзяцей, а якое у цябе любімае блюдо? І хтосьці, уявіце сабе, дзіця, якое кажа, што ў яго любімая страва гэта брокколі. Вы ведаеце такіх? У сваім асяроддзі вы ведаеце тых, хто скажа, што ў яго любімая страва брокколі, ці белы рис, ці тунец. Ну, уласна. Все будуць казаць там снікерсы, хуікерсы, там бургеры, картопля фрі і гэтак далей. Ось, а ось у Японіі ось так. Бо іх прывучаюць любіць гэтую ежу. Ось, і яны любяць яе, і таму ось, уласна, там ось все так і працуе. І гэта мне Японія падобаецца. Ось, а у нас усім на гэта, ну, як у нас, у большасці краіна усім на гэтае самае выхаванне насраць. Бо людзі потым самі там неяк прыходзяць да таго, што трэба сачыць за сваёй ежай, трэба разумець, што ты еш, у якой колькасці ты маеш гэта есць, колькі табе патрэбна і што патрэбна рабіць для таго, каб нармальна сябе адчуваць, асабліва з часам. Бо калі ты пэўныя, скажем так, адметкі па гадах будзеш перасекаць, тым складаней табе будзе падтрымліваць сваё цела ў пэўным стане. Ось, таму што калі ты у 40 гадоў жырабас, то і ў 60 гадоў ты будзеш жырабас. Але ў 60 гадоў, калі ты будзеш жырабас, верагоднасць таго, што да 65 ты не дажывеш, будзе просто павялічвацца з геаметрычнай прагрэсіяй з кожным новым годам. Ось, таму што, па-першае, у цябе сэрца не стае больш патужным, як бы не смешна гэта гучала. Суглобы ў цябе не стаюць больш патужнымі, а вага твая не змяняецца, ось, а мабыць і збольшваецца. Тыя ж самыя мышцы не стаюць у цябе больш патужнымі, а вага і навантажанне, нагрузкі на гэта ўсё застаюцца такімі ж самымі, калі не збольшваюцца. Ось, і праз гэта ўсё мы атрымліваем тое, што сярэдняя працягласць жыцця мужчыны 64 гады. Ось, у жанчын там трошкі пабольш. Ось, таму так, якось пан Ікс піша, займайцеся спортам. Ось, а калі не хочаце займацца спортам, займіцеся хаця б сваёй ежай і глядзіце тое, што вы есцё. Ось, таму што без гэтага вы не зможаце праз пэўную колькасць гадоў быць у нармальным фізічным стане. Ось, я гэта зразумеў на ўласным прыкладзе. І таму што мне 40, і я ўжо, можна сказаць, па пэўных паказчыках я сыплюся. Бо там і пратрузіі пачаліся, і ось гэта і з плечамі былі праблемы, ось год назад там дыягнаставалі гэта адгезіўны капсуліт, а праз гэта адгезіўны капсуліт пачаліся праблемы яшчэ з хрыбтом. Ось, прычым гэта не ў попераку хрыбе, дзе пратрузіі былі, а ось уласна у раёне, скажем так, груднога аддзелу гэтага самага попераку, што там таксама ўсё перакасіла, таму што мышцы працуюць не так, калі у цябе абмежаны рух у плечавых суглобах. І ўсё гэта адно за другое, і ось зараз плюс-мінус яшчэ штосьці атрымалася выправіць, і тое праз тое, што я пачаў гэтым займацца. Калі б і не займаўся, зараз бы хадзіў бы які-небудзь, як гэты з Нотр-Дам де Парі, гэты Квазімода, перакошаны з гарбом там і у крэсле.
у лепшым выпадку гэта з джойстикам у электрычным, а у горшым таким просто ось на колесиках. Тому это такое. Так, ну, будем развітвацца, таму я вам нагадаю, што трэба паставіць падабайку. Пад мінулым відэа напісалі досыць шмат каментароў, але нагадаю вам, што YouTube працуе па накапительнай, скажем так, сістэме, і каб гэта ўсё пачало даваць нейкі эфект, трэба працягваць пісаць каментары. Таму калі вы глядзіце у запісе, а большасць людзей глядзіць гэтыя відэа у записи, тому поставьте комментарий, напишите комментарий, что вы думаете про то, что Асад, например, атрымаў політычны притулок у России. Что там, на ваш погляд, чакае Грузию? Ці дапаможа арэшнік утрымацца ў уладзе Лукашэнкі праз пэўныя гады? Пішыце, пытайце, калі ёсць нейкія пытанні, прапануйце, калі ёсць нейкія прапановы. Я все гэта читаю, реагую и, в принципе, отказываю на тое, что мусіць быць адказаным. Таксама націсніце падабайку, зноў ж для того, каб алгарытмы YouTube працавалі, прасоўвалі гэтае відэо, каб пашыралі нерасійскамоўны контент, і каб нерасійскамоўнага контенту на тэрыторыі YouTube ставала больш, а расійскамоўнага, адпаведна, менш. Ось, і зноў ж для того, каб новыя нейкія людзі прыходзілі і пачыналі глядзець і цікавіцца ўвогуле нейкай адэкватнай інфармацыяй палітычнай, таксама все гэта неабходна рабіць, трэба націскаць падабайкі, пісаць каментары, па магчымасці рэпосціць гэта ўсё, дзеліцца гэтым каналам, падпісвацца абавязкова на гэты канал, падпісваць на гэты канал сваіх родзічаў, знаёмых, сяброў, подруг, сябровак і там всялякіх там па розных радавых лініях людзей. Таксама буду вельмі ўдзячны, калі вы вырашыце падтрымаць мяне матэрыяльна. Гэта можна зрабіць праз вось гэты QR-код Манабанкі, або праз пасыланне унізе пад відэа. І калі падчас эфіра гэта зрабіць і донат будзе перавышаць ці дараўнівацца 500 гривняў, вас чакае сюрпрыз. І калі вы з-за мяжы гэта ўсё робіце, глядзіце і хочаце падтрымаць, для вас ёсць PayPal, пасыланне на электронную адресу, на якую можна пераслаць грашэнят праз PayPal, вы знойдзеце таксама унізе пад гэтым відэа. Таму яшчэ раз дзякую за тое, што глядзелі, за тое, што знайшлі час, каб гэта ўсё паглядзець, стваралі, як звычайны інтэрактыў, пісалі свае думкі, каментары, жаданні, пытанні. Вельмі вам за гэта ўдзячны. Сустрэнемся праз тыдзень у той же самы час, незалежна ад таго, ці будзе электрычнасць ці не, таму што станцыя ад ZTX Power дазволіць весці эфір, нават калі не будзе святла. Слава Украіне і жыве Беларусь!